Вітанне, сябры. Мяне зовут Михаил. І сёння я хочу вам расказаць казку. Яна вельмі смешная, але як у нашым міры без усмешкі. Казку гэту называюць «Воўк, змітрок, кабыла і баран». Ішоў воўк з-пад міра, сустрэў змітрака. Той змітрок быў кравец. Ішоў ён з палкаю, што раней мералі, як што пашаць. Воўк яму кажа: «Змейцер, змітрок, я тебе з'ем». А змітрок адказвае: «З'ясі дык з'ясі, але перад смерцю дай я табе замерую камізэльку». Воўк згадзіўся. Змітрок і пачаў яму палкаю па баках мераць. Мераў, пакуль ваўка начыста не збіў. Тады кажа: «Пачакай жа, ваўчок, камізэльку я замераў, але яшчэ ляж дагары. Пазначу, дзе гузікі ўшываць». Воўк яшчэ лёг дагары, а змітрок яго наўстроч той мернай палкаю і скалол. Так, што не захацеў воўк есці змітрака. Змітрок і пайшоў сябе далей. А воўк ляжыць ды думае: «Не з'еў, дык не з'еў, але нашто мне была тая камізэлька? Ты яшчэ ў 2 рады гузікі. Ці я пан, ці я шляхціш?» І пайшоў воўк далей памаленьку. Ідзе ды ідзе, аж бачыць, ходзіць кабыла. Воўк і кажа: «Кабыла, кабыла, я цябе з'ем». А кабыла адказвае: «З'ясі дык з'ясі, але нашто ты будзеш мяне есці? Ты лепш пачытай у мяне пад капытом газету». Воўк пачаў глядзець, што там за газета пад капытом. А кабыла як ляпне яму ў храпу нагамі, аж воўк адляцеў і ляжыць. А кабыла тым часам уцякла. Ляжыць воўк ды думае: «Не з'еў, дык не з'еў, але нашто мне было яшчэ газету чытаць? Ці я грамацей, ці настаўнік?» Ачамаўся воўк і пайшоў далей. Ідзе ды ідзе, сустрэў барана і кажа: «Баран, баран, цябе ж я, напэўна, з'ем». Баран адказвае: «Нашто ты мяне будзеш есці? Ты вось лепш заплюшчы вочы, адкрый рот, а я табе ў зяпу сам ускочу». Сеў воўк, заплюшчыў вочы і адкрыў рот. Баран як разагнаўся, ды як даў яму рагамі ў лабаніцу, дык воўк і самлеў. Баран уцёк, а воўк ачамаўся ды кажа сам сабе: «Вось нават і не ведаю, ці я яго галынуў, ці мінуў».